Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Евангелле Цяпінскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Цяпінскі і ягоная справа жыцця. Васіль Цяпінскі – гэта унікальны чалавек. Ён быў прадстаўніком рэфармацыі ў Беларусі. Ён стварыў за ўласныя грошы друкарню, пераклаў асабіста 2,5 Евангеллі і надрукаваў іх у сваёй друкарні на 2 мовах. Гэта мова беларуская і царкоўна-славянская. Ён быў вайскоўцам, ён не меў спецыяльнай адукацыі, глыбокіх такіх пазнанняў менавіта ў старажытных мовах, але ён меў гарачую веру, і ў прадмове ён напісаў, што я рады паказаць сваю веру, гэтым вызнаць сваю веру. Чалавек Бібліі. Можна сказаць пра Цяпінскага, што настолькі моцна любіў Біблію, што лічыў доўгам сваім абавязкам з убогай сваёй маентнасці выдаць свой уласны пераклад Евангелля. Чаму Васіль Цяпінскі перакладаў і друкаваў менавіта Евангелле? На беларускай мове ў той час Евангелляў не было. Друкаваных не было. Былі рукапісныя Евангеллі. Яны перакладаліся яшчэ нават перад Францыскам Скарынам. А Францыск Скарына, хоць відавочна ён і пераклаў Евангелле, але іх не надрукаваў. Не паспеў ці з нейкіх іншых прычынаў ён не надрукаваў Евангелле. Таму Цяпінскі ён жыў у 1540-1603 годах. Гэта ўжо другая палова 16 стагоддзя, а Евангелля на беларускай мове няма. Рэфармацыя ўваходзіць у сілу, выдаецца там берасцейская Біблія поўная на польскай мове, выдаюцца Бібліі на лацінскай мове, ёсць Біблія на царкоўна-славянскай мове, а Евангелляў няма. Таму я думаю, што з гэтай прычыны проста праз адсутнасць. Вы ўжо прыгадвалі, а зараз, калі ласка, распавядзіце пра прадмову Васіля Цяпінскага да Евангелляў. Гэта вельмі цікавая тэма, таму што прадмова гэта вельмі такая ёмкая, энергічная, калі можна сказаць. Ягоная маніфестацыя веры, як ён казаў, веры і агляду таго, што адбываецца ў грамадстве. Гэта 6 старонак тэксту, добрага, такого шчыльнага друкаванага тэксту, дзе Васіль Цяпінскі акрэслівае сітуацыю ў грамадстве. Ён піша, што ёсць вялікая праблема у тым, чаму людзі адыходзяць да Евангелля. Таму што няма прыхільнасці да роднай краіны, да роднай мовы. У выніку адбываюцца працэсы такой самапаланізацыі. Ён звяртаецца да шляхты. Ён кажа, што некаторыя палічаць мяне сябрам, некаторыя ворагам. Але мне ўсё адно, я скажу тое, што Бог уклаў мне на сэрца. І ў гэтым сэнсе ён апелюе да таго, што ў школах павінна быць беларуская мова, павінна быць беларуская мова ў цэрквах, павінна яна гучаць паўсюль. Хоць Евангелле яно выйшла за 8 гадоў да, некаторыя кажуць за 8, некаторыя там за 18 гадоў да выдання статуту 1588 году, які дэкляраваў дзяржаўнасць беларускай мовы, але абсалютна не выключана, што менавіта гэта у тым ліку паўплывала на тое, што беларуская мова была на заканадаўчым узроўні прызнана як мова дзяржаўная, Вялікае княства Літоўскае. Гэта адзін такі фрагмент. Другі момант гэта пра мараль. Ён казаў, што мараль яна падае, яна не з'яўляецца для беларускай шляхты такім стандартам быць высокамаральным чалавекам. І таму адна з мэтаў выдання гэтай Евангелля, каб закон Божы быў у сэрцах і ў жыцці. І трэці момант гэта асвета і навука. Што кожны адукаваны чалавек, ён павінен, пісаў так проста, павінен мець асабістае знаёмства з Евангеллем. Вось для гэта ён дае, для гэта піша прадмову, каментары і нават слоўнік незразумелых словаў. Слухаю вас і думаю, што прадмова Цяпінскага і па сёння актуальная. Так.
Унікальнасць Евангелія Цяпінскага. Ён відавочна хацеў выдаць усе 4 Евангелія, але ён зрабіў Евангелія паводле Мацвея, паводле Марка і паводле Лукі, але частку толькі. Хіба што вымушаны пачаць друк, калі яшчэ да канца не меў пэўнасці, што ўсё надрукуе. Ён адразу пісаў нават у прадмове, адзначаў, што у яго не так шмат грошай, не так шмат фінансаў, але тое, што ў яго ёсць, ён усё ўклаў у менавіта гэты друк. Ён друкаваў гэта Евангелле сваім уласным коштам. Відавочна, дзесьці ён здабыў шрыфт кірылічны. Ён друкаваў 2 слупкі і на палях пазначаў вось каментары і спасылачкі такія, пазней слоўнік незразумелых словаў ён рабіў, тэрмінаў біблійных пазначаў. Ну і, канешне, тое, што вельмі складана было неяк так дасягнуць нават узроўню скарынавага друку, і мы на сённяшні момант не ведаем, якім накладам, але гэта відавочна, што кніжка мела пэўны поспех, пэўны ўплыў, у якім сэнсе проста пра яе ўзгадваюць. Значэнне для нашчадкаў. Мы можам сказаць, што на сённяшні момант ёсць арыгінал у расійскай нацыянальнай бібліятэцы ў Санкт-Петербургу. І пытанне, чаму быў вывезены гэты асобнік. Гэта такі помнік беларускай біблістыкі, беларускай біблійнай думкі. Васіль Цяпінскі быў чалавекам, які быў вельмі неабыякавым да лёсу сваёй культуры, свайго народу і да лёсу евангельскай веры. Перавыдаецца гэта Евангелле, яна цытавалася нават у савецкі час, асобныя яго фрагменты цытаваліся, а ўжо у незалежнай Беларусі цалкам прадмова яна у многіх хрэстаматыяў увайшла. І яна вельмі моцная і вельмі актуальная. І таксама тое, што Евангелле Цяпінскага яно увайшло ў мастацкую літаратуру. Владзімір Караткевіч, ён у рамане «Чорны замак Альшанскі» ён зрабіў, што таямніца замкавых скарбаў яна была зашыфравана дзесьці вось у Евангеллі Цяпінска, таму што там быў шрыфт вельмі цікавы. Там адна літара, яна была цьмяна выдрукоўвалася. І вось гэта асаблівасць друку дазволіла Караткевічу паказаць, што вось гэта і магло быць нейкім шыфрам, што калі ўсе гэтыя літары скласці, ён паказаў гэта праз мастацкі спосаб. Таму, канешне, на сённяшні момант Евангелле Цяпінскага яно ёсць часткай нашай культуры, ёсць часткай нашай гісторыі і сама галоўна ёсць часткай евангельскай спадчыны. Спадчыны ў тым сэнсе, што мы, калі чытаем Евангелле па-беларуску, павінны разумець, што першым яго надрукаваў Васіль Цяпінскі. Кожны перакладчык і друкар Бібліі заслугоўвае нашай павагі. Гэта справа пачэсная і вельмі неабходная. У прадмове Васіль Цяпінскі называў Евангелле сумай закону Божага, а таму надрукаваў святое Мацвея і святое Маркі і пачатак Лукі. Ён пісаў: «Народу майму раблю паслугу, усё дзеля іхняе веры, лепшага разважання і самаўдасканалення». Вось чаму Біблія гэта не толькі помнік культуры, але падручнік для асабістых і грамадскіх перамен. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!